Будаўнічая сфера Гродзенскай вобласці развіваецца паскоранымі тэмпамі. У рэгіёне адкрываюцца новыя прадпрыемствы, школы, дзіцячыя садкі, бальніцы, паліклінікі, спартыўныя і культурныя аб'екты. Гэтым часам узводзіцца каля 130 сацыяльна значных аб'ектаў. Тысячы сем'яў справілі наваселле. Узровень забяспечанасці жыллём у Гродзенскай вобласці за апошнія 5 гадоў значна павялічыўся і застаецца адным з самых высокіх сярод усіх рэгіёнаў краіны. Так, толькі з пачатку года было пабудавана 132 тысячы метраў жылой плошчы, а гэта 1609 кватэр. Да канца года ў планах здаць яшчэ 2600 кватэр. Складаюцца графікі будаўніцтва сацыяльна значных аб'ектаў на будучыню. Так, да 2025 года увесці ў эксплуатацыю плануецца 3 сучасныя школы, 7 дзіцячых садкоў і паліклініку. Асаблівая ўвага ў рэгіёне надаецца і будаўніцтву дарожнай сеткі. У хуткім часе пачнуцца работы на трасе М7 Мінска-Шмяны-Мяжа Літоўскай Рэспублікі, дзякуючы чаму будзе створана сучасная транспартная артэрыя, якая звяжа раёны і населеныя пункты Мінскай і Гродзенскай абласцей, у тым ліку прыгранічных тэрыторый.